Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку! А який у вас сьогодні настрой? У мене чудовий! Я можу сказати, що і мій настрой саме-саме, а ще вельми кольоровий! Може, веселка ви? І у мене так багато кольорів у настрої! А цікаво отримлюється! За кінцем біла зима, а настрой у нас зовсім не білий! І гэта чудовно! Сябры, а який у вас сьогоднішній настрой? Сподіваємося, що він самих різних пригожих оттінків. Може, сніг за окном натхняє на такий чудовний настрой? Чим більше снігу, тим кольоровий день. А мені цікаво, де саме кольорове місце на землі? А ті є такі? Давайте пошукаємо разом. Хто який колір любить? Я люблю усе ружове і бірюзове. Давайте такі кольори на планеті і знайдемо. Рихтуємося до віртуального подорожжя. З задовольненням. Тоді гори Кабардино-Балкари і те, що нам потрібно. А де знаходиться ця Кабардино-Балкарія? У Росії. І це вельми пригожий край. Гори і доліни. Ти хочеш познайомити нас з кольоровими горами? Не зовсім. У горах Кабардино-Балкарії є Черекська тясніна, а у її озеро. А у озері вода бірюзового кольору. Гучить бицем казка. Такий насичений колір – цікаво. А хто це озеро так розфарбував? Сама природа. У озері увесь час б'ють підземні крынічки, які насичають воду такою бірюзою. Може, ця вода ще й гаючая? Многие з крынічок і справді лічаться гаючими. Да їх їдуть, каб позбавитися від різних захворюванняў. Можна я назову свой любимый колір? Калі ласка, Аліса, ми уважливо слухаем. Мені подобається червоний і усе його оттенні. Червоного озера ми докладно на землі не отшукаем. Хіба тільки на Марсі. Марс же лічиться червоною планетою. Вядома, водойомов з червоною водою на землі не так шмат. Але яны ёсць. Худшей розказывай, а лепш показывай. Могу познайомить вас с криштальной ракой, якая знаходится у Колумбии. Який пригожий колір. А я бачу у воді і інші фарби. Так, коли приглядеться, можна зауважити і жовту фарбу, і блакитну, і зелену, і навіть чорну. Усі кольори веселки. Гэту раку називають ще ракой п'яти кольорів. А що офарбовує воду? Дно раки. На їм шмат кольорових водоростей, які і надають таку багату офарбовку. Цікаво. А рака Тівозера з чорною водою може бути? Тіву Атапола. Так гучить назва озера з темно-червоною водою. Амаль чорною. Знаходиться яно у Індонезії. Вигляд озера трошки пужає. Може, яно ще і чародійне? Місцеві легенди стверджають, що так і є. І здарма ж водойом ще називають озером зачарованих людей. Ух ти! Ад одной назвы дух захопливая. Никто не ведает и зачаровывая на самой справе такое озеро. А левачи от его оторвать немагчимо. А чому вода там такого колеру? С чем это связано? Навуковцы тлумачить это вельми просто. У воде змещается великая колькость железа. Ой, як на Марсе. Мы про это неяк высветляли. И с каждым годом озеро становится все темней да темней. А может, чародейней и чародейней? Мне такая версия подобается больше. А я за навуковый подход. А мне все чаровное больше подобается. Можно мы зараз поглядим який-небудь чаровный мультфильм? Я ведаю такие. Давайте глядеть. Протяг мультика крыху поздней. А зараз поглядите на меня. Глядим, и что? И вы, сябры, поглядите на меня уважливо. Усе глядять, Кася. Что ты такое задумала? Поглядите теперь на гэтых зайчиков. Только вельми уважливо. Поглядели, яны вельми прыгожие. А зараз, коли вы уважливо разглядали нас, откажите, коли ласка, те подобные гэтые зайчики на меня. Ну, вядома, яны не один у один. Але вельми подобные. Амаль твоя поменьшенная копия. А я доведалася, что у природе есть живёлы, якія один у один копия інших живёлу, только поменьшенных померов. Кася, ты ничего не переплытала.
Може, яны просто менш росту? Ні, гэта зусім іншыя жывёлы, якія нават называюцца па-другому. Наша Кася стала усяведам, і гэта вельмі добра. Не, Лесік, звання усяведаў я ў цябе забіраць не збіраюся, але з жывёламі-міні-копіямі вас пазнаёмлю. Цікава, ці зможа Кася усіх здзівіць? Усе ведаюць, як выглядае бегемот. Вядома, гэта вялізная жывёла, якая жыве ў Афрыцы. Да яго лепш не падыходзіць. Той, хто знаходзіцца побач, можа лёгка аказацца ў яго пашчы. Раз і няма. А цяпер уявіце сабе бегемота, толькі вельмі-вельмі маленькага, амаль што цацачнага. І ён ужо не выглядае такім страшным. Мясцовы жыхары называюць гэтага малога мвем-ве ці нігбве. Прыгожыя назвы. А зоолагі якую назву далі такому зверу? Карлікавы бегемот. І дзе жыве гэты мвем-ве? У Афрыцы. Дзень ён праводзіць у вадзе, а ночу выходзіць на сушу, каб падсілкавацца. Спадзяюся, карлікавы бегемотік зусім не такі, як яго вялікі сваяк бегемот. Абсалютна. Ён даволі дружалюбны. Быццам хатні парсючок. Такі вясёлы. А чым харчуюцца гэтыя бегемотікі мвем-ве? Фруктамі. Яны любяць усё салодкае. А я таксама успомніў, што знаёмы з адным вельмі маленькім зверам, які адзін у адзін, як звычайная малпа, толькі памерам з цацку. Напрыклад, такое, як у нас на стале? Так, гэта малпачка можа змясціцца ў кішэні. А завуць яе як? Карлікавая ігрунка. Я упэўнена, што гэта мініяцюрная малпачка таксама любіць іграць. А дзе жыве такая ігрунка? У Бразіліі. Яна хаваецца на дрэвах. І што цікава, калі такія малпачкі размаўляюць, яны быццам птушкі шчабечуць. І такія малпачкі і ігрункі спяць на дрэвах? Не, спаць яны адпраўляюцца ў дуплы. Ім там цёпла і утульна. Сябры, а давайце зараз сядзем па утульні і паглядзім працяг мультфільму. Цікава, а ці ёсць дзесьці на зямлі не міні-копія мяне, а наадварот, вялізная копія? Гіганцкая Касі, якая важыць больш за слана і вышынёй як жырафа? Упэўнены, што ніхто да такой Касі нават на кіламетр не наблізіцца. І праўда, мне гэта не падабаецца. Я люблю, калі побач са мной шмат сяброў. І мы твае сябры. Якраз побач з табой знаходзімся. Разам мы можам займацца чым заўгодна. Напрыклад, зімовымі відамі спорту. Мне хочацца якім-небудзь хуткім займацца. Як вам гонкі на рыдлёўках? Ха! Гэта ты сам зараз такі від спорту прыдумаў, разумнік? Нічога я не прыдумаў. Такі зімовы від спорту ёсць. І па ім нават спаборніцтвы праводзяцца. А што? Можна паспрабаваць? Толькі трэба добра падрыхтавацца. Першае, гэта ўзяць звычайную рыдлёўку. І абавязкова шлем і ахову для каленак. Без гэтага ніяк. Сябры, мы жадаем усім цудоўных і вясёлых канікул. А ў канікулы можна трошкі паглядзець любімых мультфільмаў. Давайце зараз такі і паглядзім. Я жадаю ўсім сёння ўбачыць самую прыгожую сняжынку. А яшчэ можна паспрабаваць яе намаляваць. І больш часу праводзьце на свежым паветры. Толькі будзьце акуратнымі, каб не адмарозіць носікі і шчочкі. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку! Не праспіце! Ха-ха!